Ні промня сонца на небе хмарным, крывёю праваслаўнай заліты стол ахвярны, вышыванку біць у грудзі марна, там, дзе ганьба, яна шукала славу. З крывавымі разводамі прадажнасць узоры малюе, ваш лёс хоць кагосьці, скажыце, хвалюе? Разуменне памылкі дратуе. Лукавага перахітрыць хацелі, думалі, што пашанцуе. Хто за кім, не зразумелі цікуе? На пагостах тысячы прозвішч, праз могілкі з нішчымнаю торбаю шлях ад відовішч да сховішч. Шлях журбы і жалобы пад гукі песні смяротнай. Стаў братэрскай магілай для хлопцаў, акопнік ротны. Гераізм і свядомасць з попелу прарастаюць на фронце. Не нагадаеце батальён Манака ў гэтым годзе, на якім акапаўся курорце? А дзеці журналюг-правакатараў? Як прафесіяналаў, так і любіцеляў-аматараў. У якіх водах рассякаюць на белым фешанэбельным катары? Вайны перспектыва не лякала, бо хлопцы з 95-го квартала удала забаўлялі. Думалі, што знаходзілі, а самі ў час гэты гублялі. Аблапошылі, абабралі, покуль ржалі